Нешта яму там не дазволіла гэта зрабіць. Ну добра, добра Віктор Сотнікаў згуляў адбор. Арцём Шуманскі, адна з апошніх спроб, удар, і Шуманскі забівае на 89-й хвіліне. Шыкоўны проста гол 99-го нумара. Ведаеце, я адразу успомніў, як ён забіваў яшчэ вясной. На гору ускідвае Арцём Шуманскі, да, убраў ён Глеба Жалезнікава са свайго шляху, ну і ў далёкі вугал пацэліў. Ну вось тое, што не ўдавалася Валеру Громыку, что не удавалось Владиславу, Дмитрию Бессмертному, то и удалось ось Артему Шуманскому. Я нагадаю, что выходил он на замену. Замест Ильи Васильевича он вышел на 56-й хвилине, ну и отповед.